Добрае надвор'е дазваляе аграрыям паскорыцца з тэмпамі жніва. Па дадзеных на сёння ў краіне ўбралі 12% збожжавых, намалочана больш як 800 тысяч тонн. З іх больш як 150 тысяч на рахунку нашай вобласці. Убрана пятая частка палеткаў. З павелічэннем намалотаў растуць асабістыя дасягненні аграрыяў. Першыя вадзіцелі, якія перавезлі звыш 1000 тонн новага ўраджаю, вызначыліся ў Гомельскім раёне. Напярэдадні ўрачыстая цырымонія ўшаноўвання адбылася на палетках агракамбіната «Паўднёвы», а сёння гасцей прымалі ў камунальным сельскагаспадарчым унітарным прадпрыемстве «Урыцкая». Яго маз на хаду з 7 гадзін раніцы і да позняга вечара. Працоўны дзень можа скласці і 15 гадзін. Але на складанасці малады вадзіцель Максім Лебяшкоў не скардзіцца, не той характар. Выкарыстоўваць з карысцю трэба кожную пагодную хвіліну. Два тыдні амаль без перапынных дажджоў выпрабоўваюць на трываласць. Ён вытрымае. Дапамогуць упартасці, працавітасць, ды і вопыт ёсць. Малады чалавек, ураджэнец Урыцкага, працаваў у некалькіх гаспадарках района і лідарам ужо станавіўся 3 гады таму. Тады гэта была яго першая уборачная. Сёлетняя больш складаная. Пагодныя ўслові цяжёлыя, не даюць, как говорится, разагнацца на всю сілу. Ну так, как говорится, потихоньку, но уверенно. Те годы, да, было получше. Погода сопутствовала уборке. Было легче. Постоянно работали. За добрасумленную працу ва ўзнагароду падзячны ліст ад райвыканкама, граматы і падарункі ад прафсаюзных арганізацый і БРСМ за ахвочванне ад кіраўніцтва гаспадаркі. На маладых і перспектыўных тут і робяць стаўку. На ўборцы ўраджаю занятыя 12 экіпажаў і 5 вадзіцеляў. Працуюць зладжана, тэхналогію і дысцыпліну выконваюць строга, у тэрміны ўкладваюцца. Абмалочана ўжо трэць палеткаў, сабрана больш за 2000 тонн новага ўраджаю. Па валавым зборы гаспадарка ў лідарах. Засмучаюць невысокая ўраджайнасць і страты з-за засухи. Полтора месяца. У самый важный период формирования рослин не выпало ни кропли дождю. У нас погибло порядка 500 гектар зерновых культур. На легких почвах, там, где песчаная более почва, там они просто выгорели, там ничего нет. Кроме того, этой засухой повреждено 1040 гектар повреждено зерновых культур. Поэтому не радует это нас, конечно. Но, тем не менее, ожидаем урожай, не валовый сбор, не хуже уровня прошлого года. Усяго сёлета 10 гаспадаркам района трэба ўбраць хлеб на плошчы каля 19 тысяч гектараў. На полях штодзень занятыя каля 70 экіпажаў і 50 вадзіцеляў. Да ўборачнай рыхтаваліся старанна. Планку паднялі вышэй, чым у мінулым годзе. Але карты змяшала надвор'е. Засуха пашкодзіла пасевы на больш, чым 8 тысячах гектараў, а затым зарадзілі дажджы. Затое людзі не падводзяць. Убраць трэба максімальна хутка. Да 5 жніўня плануюць справіцца. 30% мы на сегодняшний день имеем убранного клина с зерновыми колосовыми. Более 11 тысяч тонн у нас уже составляет намолот. На сегодняшний день лидеры на уборочной – это наше хозяйство, открытое акционерное общество «Знамя Родины», это открытое акционерное общество «Птицефабрика «Рассвет», это открытое акционерное общество «Гомельская птицефабрика». Три хозяйства являются лидерами и убрано более 50% от площадей, которые подлежат уборке. Поэтому, как видите, все то, что весь тот экзамен, который устраивала погода, природа, конечно же, не влияет на желание наших хлеборобов в очередной раз победить, справиться со своей задачей. Гарачымі будуць гэтыя дні для 2000 камбайнераў і 700 вадзіцеляў рэгіёна. 6 экіпажаў перавысілі адзнаку ў 500 тонн сабранага ўраджаю. Тысячны рэзультат зусім хутка чакаецца ў Рэчыцкім раёне. Вольга Канавалова, Алена Васілюк, Васілія Сіпцоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».